Выбары ў Беларусі без ацэнкі заходніх краінаў. Гэткую мару агучыла ў Санкт-Петербурзе Наталья Качанова. А каб мець прыязных назіральнікаў, чыноўніца прапанавала стварыць місію з дзяржаваў БРИКС. Аб'ектывы эфіра Анастасія Русецкая запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Вайсковая інтэграцыя Беларусі і Расіі пагражае стабільнасці ў рэгіёне. Гучныя заявы на саміце НАТО. Россия поглынае Беларусь, и демократичный свет повинен гэтаму супрацьстаяць. А так, пытанне змены ў Беларусі гэта задача для самих беларусаў, але без міжнароднай падтрымкі нам зрабіць будзе гэта вельмі цяжка. Клопат пра здароўе людзей ці абарона даходаў ад звычайных цыгарэтаў. Чаму ў Беларусі хочуць забараніць вейпы? Збыт дзяржаўнай фабрыкі «Нёман» быў у 2018 годзе манаполізаваны Алексеем. Год без выбітнага творцы Олеся Пушкіна. Написано, что Пушкін выходзіць з турмы, так? І вось як он прадстаўляў гэты момант, калі ён будзе за столом сядзець са сваімі сябрамі, рознымі знаёмымі. Комплексы Пэтріат, самолеты F-16 і 40 мільярдаў еўраў дапамогі. Што ж да ўступлення Украіны ў НАТО, то канкрэтных тэрмінаў не назвалі. Гэткія вынікі 75-га саміту Паўночна-Атлантычнага альянсу, што прайшоў у сталіцы ЗША. Прагучала ў Вашынгтоне і тэма Беларусі. Ян Федарович працягне. F-16 найбліжэйшым часам будуць ва ўкраіне. The transfer of F-16 jets is underway. Перадача самолетаў F-16 ужо ідзе з Даніі, з Нідерландаў. Гэтыя самолеты будуць лятаць у небе Украіны гэтым летам, каб быць пэўнымі, што Украіна можа працягваць эфектыўна абараняцца ад расійскай агрэсіі. Гэта не адзіныя вынікі саміту НАТО для Украіны. Чальцы альянсу зацвердзілі рашэнне аб вылучэнні Кіеву з 40 мільярдаў еўраў цягам наступнага года, а на дадатак 5 комплексаў супрацьпаветранай абароны і дзясяткаў тактычных зенітных батарэяў бліжняга радыусу дзеяння. Да таго ж прынятая фармулёўка, што ўступленне Украіны ў НАТО носіць незваротны характар. Гэта моцны месседж саюзнікаў з НАТО наконт таго, што мы сапраўды хочам, каб Украіна далучылася і што мы працуем з Украінай, каб гэта адбылося. Словы важныя і словы ствараюць чаканні, ствараюць парадак дня, вызначаюць амбіцыі. Цяпер НАТО бярэ на сябе каардынацыю большай часткі міжнароднай дапамогі і навучання, каб дапамагчы ўкраіне рухацца да сяброўства ў НАТО. З точкі зору зброі, з пункту гледжання зброі дастаткова шмат важных рашэнняў. З пункту гледжання палітыкі саміт прарыўным не быў. НАТО намагаліся зрабіць фармулёўкі максімальна тактычнымі. Тым не менш, Расія відавочна ўспрымае гэта як тое, што не адпавядае яе інтарэсам. Таму я думаю, што расейцы будуць выкарыстоўваць гэта з мэтаю прасоўвання тэзы пра натаўскую пагрозу і мабілізацыю вакол гэтага ўласных грамадзянаў. У выніковай дэкларацыі саміту згадваецца таксама Беларусь. У прыватнасці асуджаецца размяшчэнне расійскай ядравай зброі ў нашай краіне. Ды не толькі гэта. Беларусь працягвае спрыяць гэтай вайне, даючы сваю тэрыторыю і інфраструктуру. Паглыбленне палітычнай і вайсковай інтэграцыі Беларусі і Расіі, у тым ліку разгортвання ў Беларусі перадавых расійскіх вайсковых магчымасцяў і персаналу, мае негатыўныя наступствы для рэгіянальнай стабільнасці і абароны альянсу. Святлана Ціханаўская на запрашэнне Йенса Столтенберга наведала грамадскі саміт НАТО. На яго палях абраная прэзідэнтка Беларусі правяла шэраг сустрэчаў з лідарамі і парламентарыямі розных краінаў свету. Для нас это магчымасць нагадаць, што падтрымка Беларусі мае вялікае значэнне, падтрымка незалежным медыям, рэпрэсаваным, грамадзянскай супольнасці. Мы нагадваем пра тое, што Расія паглынае Беларусь, і дэмакратычны свет павінен гэтаму супрацьстаяць. А так, пытанне змены ў Беларусі гэта задача для самих беларусаў, але без міжнароднай падтрымкі нам зрабіць будзе гэта вельмі цяжка. Сярод іншых у Святланы Ціханаўскай была сустрэча з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім. Дэмакратычная лідарка падзякавала яму за цвёрдасць і рашучасць у дачыненні рэжыму і падтрымання свабоднай Беларусі. Да таго ж яна падкрэсліла крытычную важнасць Белсату ды унікальнасць нашага медыя і заклікала міністра працягнуць падтрыманне ды захаваць незалежнасць нашага каналу. Ян Федарович, Белсат.
У Беларусі ўвялі крымінальную адказнасць за выезд за мяжу без дазволу. Гэта тычыцца толькі тых асобаў, якія маюць доступ да дзяржаўных сакрэтаў. Інфармацыя пра адпаведныя змяненні ў крымінальны кодэкс з'явілася на нацыянальным прававым партале. Моц яны набудуць праз 10 дзён. Паводле артыкулу 375.2 за выезд за мяжу без дазволу тым, хто ведае дзяржаўныя таямніцы, пагражае штраф або арышт, або абмежаванне волі на тэрмін да 3 гадоў, або пазбаўленне волі на той жа тэрмін. Цяпер у артыкуле з'явілася трэцяя частка, яна вызначае пакаранне за дзеянныя, пералічаныя ў першай і другой часткай, калі яны пацягнулі за сабой цяжкія наступствы. У такім выпадку пакаранне да 5 гадоў пазбаўлення волі. Улады надумалі змагацца з электроннымі цыгарэтамі. Маўляў, усё дзеля здароўя беларусаў. Пры гэтым продаж звычайных тытунёвых вырабаў застанецца без зменаў, прынамсі пакуль. Чаму насамрэч вейпы трапілі ў няміласць? Кацярына Гардзеева. Чыноўнікі ўзяліся за вейпы. Кажуць, яны небяспечныя для здароўя, таму іх трэба забараніць. Пра гэта ў эфіры СТВ паведаміў галоўны доктар Менскага гарадскога клінічнага онкалагічнага цэнтру Виктор Кондратович. Поставлена задача председателям Совета Республики о том, чтобы проработать этот вопрос и вынести законопроект о запрещении вейпов в нашей стране. Аматараў у вейпінгу ў краіне становіцца больш. Паводле даследавання РНПЦ гігіены, сёння каля 15% беларускіх падлеткаў паляць электронныя цыгарэты. Попыт на так званыя электронкі расце і сярод дарослых. Але мода на курыльныя прылады небяспечная, папярэджваюць дактары. Акрамя кашлю, больш страшны рэспіраторны дыстрэс-сіндром, які прыводзіць да мікразапалення ў слізістай абалонкі дыхальных шляхоў. Акрамя таго, што адбываецца наўпроставы хімічны ўплыў, за даволі кароткі адрэзак часу гэта прыводзіць да ўтварэння мікрафіброзу. Небяспечныя для здароўя і безнікацінавыя вейпы. Іх награвальныя элементы, як і ў звычайных, утрымліваюць карбанілавыя злучэнні, а таксама таксічныя для арганізму металы. Але тыя ж таксіны прысутнічаюць і ў звычайных цыгарэтах. Самыя шкодныя ўсё ж звычайныя цыгарэты. Паясню чаму. У звычайных цыгарэтах падчас гарэння вызваляецца вялікая колькасць разнастайных хімічных элементаў. І больш за 150 з іх высокаканцэрагенныя. Гэта тыя элементы, што прыводзяць да раку лёгкіх. Аднак, у адрозненне ад вейпаў, звычайныя цыгарэты ў Беларусі забараняць не збіраюцца. Апошнім часам наша краіна добра зарабляе на продажы тытунёвых вырабаў. Пасля увядзення заходніх санкцыяў з расійскага рынку зніклі папулярныя цыгарэтныя маркі, а тыя, што засталіся, значна выраслі ў цане. У гэткіх умовах беларуская тытунёвая прадукцыя прыйшлася да рэчы. Филипп Моррис, Мальборо и прочее, они ушли с российского рынка. Им нужны сигареты. Тогда было так. Ну и даже если мы акциз повысили на сигареты, мы что, у человека кусок хлеба отобрали? Так скажите, что мы тут при этом потеряли? Доходы в бюджет повысили за счет второстепенного товара. Улады намагаюцца зарабіць і на беларускіх курцах. Паводле Белстату, летась кошт тытунёвых вырабаў у краіне вырас на 45%. Нагода змянення ставак акцызаў. Цягам года яны падняліся амаль на 20%. Павышэнне ідзе на карысць дзяржаўнаму бюджэту. Александр Лукашенко у свой час рэагаваў на гэта. Ён сказаў, што трэба з гэтым пытаннем вельмі асцярожна, таму што мы вось падымем акцызы, і здавалася б, бюджэт больш прыйдзе грошай, але на самай справе спажыванне упадзе значна менш, і атрымліваецца, мы атрымаем грошай менш. Таму у прыватнасці з гэтага, сярод іншага, мы можам заключыць, што ідзе ў яго разважанню у першую чаргу аб грашовых прыходах, а не аб эфекце на здароўе насельніцтва. Цыгарэты айчыннай вытворчасці падаражэлі больш за імпартныя. Цэна вырабаў заводаў Тытунінвест і тытунёвага заводу Нёман летась узляцела амаль на палову. Абодва прадпрыемствы кантралююцца набліжнымі да Лукашэнкі – Паўлам Тапузідысам і Алексеем Алексінам адпаведна. Апошні прадпрымальнік застаецца пад персанальнымі санкцыямі ЗША і Еўразвязу. Яна лічыцца асабістым гаманцом Александра Лукашенко, то бок тым, хто збірае прыватныя падаткі з беларускай прамысловасці і з беларусаў. У
на іх думку, асабістых інтарэсах Александра Лукашенка. Законапраект аб забароне вэйпаў цяпер на стадыі распрацоўвання. Мабыць, беларусы працягнуць шкодзіць свайму здароўю дрэннымі звычкамі, але цяпер гэта будзе рабіцца на карысць айчыннаму бюджэту. Кацярына Гардзеева, Белсат. Яго будуць помніць заўсёды. Не толькі за таленты, творчасць, але і за нязломны характар. Гэтак пра Алеся Пушкіна выказалася Святлана Ціханаўская. Год таму вядомы мастак загінуў у гарадзенскай турме. У Вільні сёння адбылася вечарына, дзе чыталі ягоныя лісты ды ўзгадвалі пра мастака і чалавека Алеся Пушкіна. Працяг у наступным сюжэце. Вось як ён прадстаўляў гэты момант, калі ён будзе за столом сядзець са сваімі сябрамі, рознымі знаёмымі. Лісты Алеся Пушкіна з турмы і арыгіналы ягоных малюнкаў. У віленскай творчай прасторы «Кропка» адкрылася выстава, прысвечаная гадавіне смерці мастака. Творы у нас прадстаўлены з назвай «Сукамернікі». Это тое, што Алесь Пушкін маляваў, знаходзячыся за кратамі, вось тых людзей, з кім ён сядзеў. Таксама ёсць ягоныя аўтапартрэты. Алесь Пушкін – адзін з самых вядомых беларускіх мастакоў, жывапісец-нонканфарміст, тэатральны мастак, арт-куратар, рэстаўратар, перформер. Быць такім са сваім народам, рабіць нешта добрае і мець гістарычную справядлівасць і памяць. Адна з найбольш вядомых акцыяў Пушкіна – падарунак прэзідэнту ў 1999 годзе. У мястэчку Бобр, дзе мастак жыў, ён штогод ладзіў перформансы да Дня волі, а справаю свайго жыцця лічыў роспіс мясцовай царквы з выявамі сярод грэшнікаў Лукашэнкі і мітрапаліта Філарэта. Апошні раз мастака затрымалі ў сакавіку 2021-га. Яго абвінавацілі ў глумленні з дзяржаўных сімвалаў ды распальванні варожасці. За карціны з цыклу «Беларускі супраціў» і перформанс ва ўкраіне. За кратамі яму, як і шматлікім іншым палітвязням, абмяжоўвалі кантакты з вонкавым светам. Напэўна, нешта ўсё ж такі да яго дайшло, таму што ён потым знаёмым у лісце напісаў «перадайце Януку», але потым все, што напісаў «перадайце», все гэта было просто закрэслена ручкай, так што просто немагчыма прачытаць і разабраць. Лукашэнкаўская суддзя Алена Шылько асудзіла мастака на 5 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. А год таму Алесь Пушкін памёр у рэанімацыі, куды яго прывезлі з гарадзенскай турмы. Ён быў вельмі здаровым, моцным чалавекам, які не толькі проста маляваў, але ён таксама быў вельмі дужы фізічна. І то, што ён жыў у вёсцы, то ён таксама выконваў шмат фізічнай працы. Паводле афіцыйнай версіі, мастак памёр у выніку сепсісу, выкліканага правадной язвай. Гэтая хвароба суправаджаецца моцным болем, і не заўважыць яе ў турме не маглі. Тое, што адбылося з Алесем, вымушае мяне меркаваць, што ён знаходзіўся адзін і не мог звярнуцца да іншых, да сукамернікаў па дапамогу. Гібель Алеся Пушкіна не адзіны падобны выпадак. Вядома, прынамсі пра 6 смерцяў палітвязняў за кратамі. У нейкім сэнсе ахвяраваў сваім жыццём Алесь Пушкін і іншыя вязні, якія, на жаль, на глыбокі жаль, памерлі ў месцах зняволення, яны у нечым дапамагаюць іншым, але гэта вельмі высокая цана. Выстава малюнкаў і лістоў загінулага ў турме Алеся Пушкіна працягнецца ў творчай прасторы «Кропка» да канца ліпеня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Бацькі ў Беларусі змогуць самі аддаваць дзяцей у так званую спецыяльную школу з мэтай іхнага перавыхавання. Адпаведныя змены ў закон, датычныя прафілактыкі безнагляднасці і правапарушэнняў непаўналетніх, падпісаў Лукашенка. Дакумент апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Бацькі могуць таксама вызначыць тэрмін утрымання дзіцяці ва ўстанове ад школьнай чвэрці да каляндарнага года. Пры жаданні бацькі змогуць забраць дзіця дадому раней. Дырэктар спецустановы мусіць узгадніць пастанову аб прыёме падлетка з міністэрствам адукацыі. Раней адправіць дзяцей у спецшколу можна было толькі праз судовую пастанову. Насельніцтва Беларусі паступова старэе і скарачаецца. Калі гэткія трэнды не зменяцца, то да сярэдзіны стагоддзя ў Беларусі будуць пражываць каля 7,5 мільёна асобаў з вялікай доляй пенсіянераў. Гэта прывядзе да дэфіцыту працоўнай сілы і вялікай нагрузкі на медыцыну і сацыяльны сектар. Пра актуальныя дэмаграфічныя праблемы з нашай краінай з нагоды Дня народанасельніцтва, які адзначае свет.
Аліна Скрабунова. Колькасць людзей, старэйшых за 65 гадоў, інтэнсіўна расце. За апошняе дзесяцігоддзе іх стала болей на 16%. Гэткія дадзеныя агучылі прадстаўнікі Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Демографические процессы у нас в стране сегодня характеризуются непосредственно старением населения, и этот тренд, мы понимаем, что он долгосрочный, будет только нарастать. Кроме того, что отмечается, также за 10 лет у нас стремительно растет и численность получателей социальных услуг. Рост за 10 лет составил более чем 40%. Старэнне насельніцтва – тренд для большасці краінаў. Другая важная тэндэнцыя – скарачэнне нараджальнасці. З 2020 года Белстат перастаў публікаваць статыстыку наконт нараджальнасці і смяротнасці. Але паводле Міністэрства юстыцыі летась у краіне нарадзілася 65 тысяч дзяцей. Гэта ўдвая меней, чым 10 гадоў таму. Жанчыны маюць вельмі высокі ўзровень адукацыі, між іншым больш высокі, чым у мужчын. Жанчыны хочуць працаваць, быць самастойнымі, у тым ліку рабіць кар'еру, але яны ведаюць, што цяжар не толькі менавіта цяжарнасці родаў, але і выхаванне дзяцей перш за ўсё ляжыць на іх плечы. У выніку маем скарачэнне колькасці насельніцтва. За апошнія 30 гадоў жыхароў нашай краіны паменела амаль на мільён. І сёння насельніцтва Беларусі складае 9 мільёнаў 150 тысяч асобаў. Падтрымаць нараджальнасць грашыма наўрад ці ўдасца, лічыць акадэмічны дырэктар БЭРАК Леў Львоўскі. Дапамога на дзіця грае ролю пераважна для сельскага насельніцтва. У Беларусі ж большасць жыве ў гарадах. Есть место для государства, то есть с этими общими трендами можно как-то бороться, например, собственно, обеспечивая ясли, детские сады для родителей, обеспечивая инфраструктуру, которая позволит лучше совмещать родительство и работу, и карьеру. Апроч нізкай нараджальнасці, дэмаграфічнае становішча Беларусі пахіснула высокая міграцыя. Миграционные тренды в Беларуси начались, грубо говоря, года с 2015-2017, но они сильно увеличились, подскочили сначала в 2020 году, и потом еще одна волна в 2022 году, когда Беларусь стала официально соучастницей, соагрессором в атаке на Украину. Афіцыйная статыстыка не ўлічвае тых, хто выехаў за апошнія 4 гады, а іх з розных звестак можа быць ад 350 до 600 тысяч асобаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Час секонд-хенд беларускай пісьменніцы Святланы Алексеевич трапіў у топ-100 найбольш значных кніг першай чвэрці 21 стагоддзя паводле Нью-Йорк Таймс. Рэйтынг складаўся на падставе галасавання, у якім узялі ўдзел больш за 500 пісьменнікаў, паэтаў, крытыкаў, публіцыстаў, перакладчыкаў, выдаўцоў і рэдактараў. Пакуль абвешчаныя 59 кніг, што занялі месцы з 100 да 41. Іншыя творы назавуць да канца тыдня. Цяпер Святлана Алексеевич, лаўрэатка Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры, піша новую кнігу. Папярэдняя назва «У чаканні варвараў». Значная частка твору прысвечаная беларускім падзеям 2020 года, калі пасля прэзідэнцкіх выбараў адбыліся масавыя мірныя акцыі пратэсту, у выніку жорстка здушаныя сілавікамі Лукашэнкі. Зборная Англіі выйшла ў фінал на другім футбольным чэмпіянаце Еўропы запар. У вельмі напружаным паўфінальным матчы яна вырвала перамогу ў каманды Нідерландаў з лікам 2-1. Пачалася сустрэча для трох і Львоў не найлепшым чынам. Яны прапусцілі ранні гол ад Сіманса і апынуліся ў ролі даганяльнікаў. Праўда, англічане змаглі хутка выправіць сітуацыю. Спачатку Кейн аднавіў лік з пенальці, а ў дададзеным арбітрам часе перамогу Саутгейту і кампаніі прынёс дакладны удар Уоткінза. Фінал адбудзецца ў нядзелю, 14 ліпеня, на алімпійскім стадыёне ў Берліне. Зборная Англіі, якая раней ніколі не выгульвала чэмпіянат Еўропы, сустрэнецца з трохразовымі пераможцамі гэтага турніру – камандай Іспаніі.
У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Інфармацыйны вечар на нашым канале працягне праграма «Белсат Зум». Госць Віталя Бабіна, Дзяніс Дудзінскі распавядзе, колькі зарабляюць на славянскім базары расійскія артысты. Глядзіце праз імгнення. Я ж Анастасія Русецкая, развітваюся са спадарствам. До сустрэчы заўтра.